Пачаліся выпускныя іспыты ў школах Беларусі. Яны прадоўжацца па 9 чэрвеня. Дзевяцікласнікаў чакае 3 экзамены. 11-класнікі будуць здаваць 4 іспыты. Выпускнікі 11 класаў пачынаюць з беларускай альбо рускай моў на выбар. Потым іспыты па матэматыцы пісьмова, замежная мова і гісторыя Беларусі вусна. Экзамены ў пісьмовай форме пройдуць 3 і 6 чэрвеня. Дзевяцікласнікі здаюць беларускую і рускую мовы, дыктант, матэматыку, кантрольная работа. Экзамены пройдуць у пісьмовай форме 2, 7 і 9 чэрвеня. Як і раней, тэксты і заданні аб'яўляюцца па ТБ і радыё. Таксама яны будуць размешчаны на партале Міністэрства адукацыі Беларусі. У Гродзенскім рэгіёне 9 класаў скончылі 10765 чалавек. Выпускнікоў 11 класаў сёлета 5767.